Слава Ісусу Христу! Вы слухаеце падкаст «Малітоўны перапынак». Сёння 31 траўня, і ў нашай візантыйскай традыцыі мы святкуем нядзелю ўсіх святых. Гэта дзень, калі царква ўшаноўвае кожнага, хто прайшоў вузкім шляхам веры і стаў святлом для гэтага свету, ад вялікіх мучанікаў да ціхіх, невядомых праведнікаў. Сённяшняе Евангелле ад Мацвея ставіць перад намі радыкальнае і нават нязручнае пытанне: ці гатовыя мы адкрыта вызнаваць Ісуса перад людзьмі, ці здольныя ўзяць свой крыж і паставіць Хрыста вышэй за ўсё зямное? Давайце спынімся на некалькі хвілін, каб пачуць Божае Слова і паразважаць над ім. Каментар да сённяшняга чытання дае грэка-каталіцкі святар айцец Ян Маісейчык. Слухаем святое Евангелле. Сказаў Ісус вучням сваім: «Дык кожнага, хто мяне прызнае перад людзьмі, таго і я прызнаю перад Айцом маім, які ў небе. А хто адрачэцца мяне перад людзьмі, таго і я адракуся перад Айцом маім, які ў небе. Хто любіць бацьку ці маці больш за мяне, не варты мяне. І хто любіць сына ці дачку больш за мяне, не варты мяне. І хто не бярэ крыжа свайго і не ідзе за мной, той не варты мяне». Тады Пётр, адказваючы, сказаў яму: «Вось мы пакінулі ўсё і пашлі за табою. Што ж будзе нам?» А Ісус сказаў ім: «Сапраўды кажу вам, што вы, якія пайшлі за мною, у адроджаным свеце, калі Сын чалавечы сядзе на пасадзе славы сваёй, сядзеце на 12 пасадах судзіць 12 каленаў Ізраіля. І кожны, хто пакінуў дамы, або братоў, або сёстраў, або бацьку, або маці, або жонку, або дзяцей, або палі дзеля імя майго, атрымае ў стакроць больш і ўспадкаеміць жыццё вечнае. Многія ж першыя будуць апошнімі, і апошнія першымі». Дарагія сябры, сённяшняе Евангелле адно з тых, якія немагчыма слухаць спакойна. Господ прамаўляе словы, якія не могуць не палохаць. «Хто не бярэ крыжа свайго і не ідзе следам за мною, не варты мяне». Мы настолькі прызвычаіліся да крыжа на сценах храмаў, на шыі, у мастацтве, што ўжо амаль не адчуваем, як страшна гэтыя словы гучалі для тагачасных людзей. Бо для апосталаў крыж не быў рэлігійным сімвалам. Крыж быў прыладай катавання і лютай смерці. Калі нехта бачыў асуджанага, які нёс крыж праз вуліцу, ён разумеў: гэты чалавек ідзе паміраць страшнай пакутніцкай смерцю. І вось Ісус кажа: «Калі хочаш быць маім вучнем, вазьмі свой крыж». Ён не кажа: «Прымі жыццёвыя цяжкасці» або «навучыся цярпець праблемы», а менавіта «будзь гатовы страціць усё дзеля мяне, нават самое жыццё». Вось чаму гэтыя словы такія сур'ёзныя. Мы часта занадта схільныя спрашчаць Евангелле. Кажам: «Мой крыж – гэта моя хвароба. Мой крыж – гэта цяжкі характар блізкага чалавека. Мой крыж – гэта праблемы на працы, агрэсыўны муж ці сварлівая жонка, ці непаслухмяныя дзеці». Але хваробы і праблемы бываюць ва ўсіх людзей, не толькі ў хрысціянаў. Крыж у евангельскім сэнсе пачынаецца там, дзе чалавек церпіць нешта менавіта праз вернасць Господу. Калі чалавек не хоча здрадзіць праўдзе, не хоча прадаць сумленне, не хоча назваць зло добром, не хоча адмовіцца ад Хрыста, нават калі гэта нязручна, небяспечна ці дорага каштуе. Вось тут пачынаецца крыж. Першыя хрысціяне гэта вельмі добра разумелі і разумелі літаральна. Для іх словы Хрыста маглі азначаць турму, катаванні, эшафот, смерць. І таму асабліва дзіўна, што Ісус гаворыць пра крыж яшчэ да свайго распяцця.
Апосталы тады яшчэ не ведалі, наколькі літаральнымі акажуцца ягоныя словы. Аднак тут важна зразумець яшчэ нешта. Христос не заклікае нас шукаць пакутаў ці ствараць сабе штучны дыскамфорт або нейкія цярпенні. Хрысціянства – гэта не культ болю. Крыж – гэта не любоў да пакуты. Крыж – гэта наступства любові да Бога і ягонай праўды ў свеце, які не хоча ані Бога, ані праўды. Калі чалавек сапраўды пачынае жыць паводле Евангелля, рана ці позна ён сустрэне супраціў. Часам адкрыты, часам вытанчаны і прыхаваны. Насмешкі, адзіноту, непаразуменне, ціск, дыскрымінацыю, выключэнне, шальмаванне, пераслед. А праз гэта можа вынікнуць спакуса маўчаць, калі трэба сказаць праўду. І чалавек пачынае адчуваць, як унутры яго змагаюцца два галасы. Адзін кажа: «Не выдзяляйся, маўчы, будзь як усе, захавай спакойнае жыццё». А другі, ціхі, але настойлівы, кажа: «Ідзі за мною». І вось тут вырашаецца вельмі многае. Таму што хрысціянства – гэта не проста сімпатыя да Ісуса, не проста павага да ягонага вучэння. Гэта гатоўнасць ісці за ім нават тады, калі крыж ужо бачны на гарызонце. Наш крыж. Дытрых Банхёфер, лютэранскі пастар, забіты нацыстамі, калісьці сказаў вельмі страшныя словы. Калі Христос заклікае чалавека, ён кліча яго прыйсці і памерці. Не абавязкова фізычна, але памерці для свайго эгаізму, для жадання жыць так, каб ніколі нічога не страціць. Памерці для граху. Бо чалавек, які любой цаной хоча захаваць сябе, у выніку губляе самае галоўнае – праўду, свабоду і душу, і ўрэшце і сваё жыццё. Напрыканцы Евангелля Пётр кажа: «Вось, мы пакінулі ўсё і пайшлі за табою. Што ж будзе нам?» Гэтае пытанне вельмі людскае. Бо кожны вучань Хрыста рана ці позна задае яго ў сэрцы: «Господі, ці варта гэта таго?» І Ісус не кажа, што яны нічога не страцілі. Не кажа, што іхні шлях будзе лёгкім. Але Ён абяцае нешта большае. Ён абяцае, што ўсё, што чалавек аддае дзеля Бога, не знікае бясследна. Што ніводная ахвяра любові не прападае. Што ніводная вернасць не забытая перад Айцом Нябесным. І таму хрысціянін бярэ крыж не таму, што любіць пакуты, і не таму, што шукае гераізму. Ён бярэ крыж таму, што давярае Хрысту больш, чым самому сабе. Отче наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амін. Молитву чуешь ты мою, мои тревоги, мои блукания перед тобою не таю. Мои тревоги, мои блукания
тобою не таю. Ты знаешь, Боже, что не шукаю богатей похвалы земной. Ти на чужине, ти в родном краю, я прагну быть твоим слугой. Ти на чужине, ти в родном краю, я прагну быть твоим слугой. На сердце тяжко, не раз я плачу, каб мог кудись би полетел. Я одинокий, терплю неудачи, змолкає мой веселый спев. Я одинокий, терплю неудачи, змолкає мой веселый спев. Ніхто не знає, ніхто не скаже, чому подчас валюся з ног. І хто потешить, і хто розважить, коли на серце камінь лег. І хто потешить, і хто розважить, коли на серце камінь лег. Каб серце розпач не полонила, тримай мене своєю рукой, бо трачу віру, бо слабне сила, а шлях далекий предо мною. Бо трачу віру, бо слабне сила, а шлях далекий